Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскага рэгіёну. На Віцебшчыне пачалася касавіца, да ўборкі траў першага ўкосу прыступілі аграрыі ўсіх раёнаў без выключэння. Ужо скошаны 4600 гектараў плошчаў, што складае 2% ад задання. Усяго ж неабходна ўбраць 200 тысяч гектараў траў першага ўкосу. Нарыхтоўку кармоў неабходна правесці ў максімальна сціслыя тэрміны з тым, каб назапасіць у дастатковай колькасці сена і сенажу. Каб забяспечыць якасць кармоў, пэўныя рэкамендацыі інструктаж атрымалі кіраўнікі і спецыялісты сельскагаспадарчых арганізацый падчас семінара вучобы з актывам вобласці. Пастаўлена задача кожнай гаспадарцы нарыхтаваць не менш за 30 кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Инициативность, дзейнасць, адказнасць. Вынікі трохгадовай работы абласной арганізацыі БРСМ подвялі на 33-й справаздачна-выбарчай канферэнцыі. Сярод самых яркіх дасягненняў за гэты перыяд былі адзначаны перамогі ў такіх конкурсах і праектах, як «Уладар сяла», «100 ідэй для Беларусі», «Студэнт года», «Каралева вясна». У рэспубліканскім конкурсе «Моладзь за шасціню гарадоў і вёсак» абласная арганізацыя ўзяла 30 узнагарод 45 магчымых. У планах і новыя праекты. С учетом всех тенденций, конечно же, будем совершенствовать формы и методы работы с молодежью, развивать молодежное правоохранительное движение, молодежный парламентаризм, молодежное международное и межрегиональное сотрудничество, что сейчас актуально и востребовано среди молодежи, в том числе в качестве и работы студенческих отрядов. Кроме того, конечно же, у нас большие планы на следующий год. Следующий год у нас, во-первых, это 95-летие комсомольской организации Беларуси. Мы должны быть вместе с ней в этот год. И, конечно же, 70-летие победы, Великой Победы, Великой Отечественной войны. Мы планируем организовать аудио-видеозапись воспоминаний участников Великой Отечественной войны во всех регионах Витебской области с дальнейшим использованием в работе и передачей в музеи. Гэтак жа варта адзначыць, што на працягу 4 гадоў студэнцкія атрады Віцебскай вобласці прызнаюцца лепшымі ў Рэспубліцы Беларусь. У гэтым годзе аб'ектам, якія будуюцца ў рамках падрыхтоўкі да фестывалю кірмашу «Дажынкі-2014», вырашана прысвоіць статус абласной маладзёжнай будоўлі. Падчас летніх канікулаў Віцебскі гарадскі камітэт Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі плануе працаўладкаваць і забяспечыць заняткам каля 4000 студэнтаў і навучэнцаў. У абласным цэнтры ладзілася ўрачыстая лінейка, прысвечаная старту 3-го працоўнага семестра. Заяўкі на будаўнічыя, педагагічныя і сэрвісныя атрады сёлета падалі каля 50 арганізацый. Бліжэй да восені да гэтага спісу далучацца і брыгады сельскагаспадарчага профілю. Некалькі гарадскіх атрадаў ужо прыступілі да працы і зараз задзейнічаны на будаўнічай пляцоўцы ў мікрараёне Білева, дзе ўзводзіцца новы гандлёва-забаўляльны цэнтр. Каля 100 студэнтаў з абласнога цэнтра летам адправяцца працаваць у аздараўленчыя лагеры і санаторыі Расійскай Федэрацыі. Сформированы отряды для работы в детском оздоровительном лагере «Орленок» в городе Туапсе, в городе Геленджик. Ну и сейчас в процессе заключения договоры с организациями российскими, которые готовы принять у себя проводников для работы в поездах. Я научился ложить плитку тротуарную, научился ставить бордюрный камень. Ну, как-то для себя хорошо уметь это. Ну, и в будущем, может быть, мне пригодится это все. Ну, мне все нравится сейчас. И деньги платят нормальные, достойные для такой работы. Каля 100 музеяў дзейнічаюць у Віцебскую, больш за 40 з іх музей баявой працоўнай славы, якія створаны на прадпрыемствах і ў школах. Напярэдадні святкавання 70-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прадстаўнікі гарадскога савета ветэранаў праверылі, у якім стане знаходзяцца гэтыя установы. Добрых прыкладаў працы музеяў шмат, але ёсць і такія, дзе ніколі няма наведвальнікаў. Каштоўныя экспанаты ніхто не бачыць і захоўваюцца яны неналежным чынам. Таму працягвае Сергей Мисурагин. З чаго пачынаецца музей, школьны альбо прадпрыемства. Тут як мінімум патрэбны адзін энтузіяст сваёй справы і другі кіраўнік з жаданнем і воляй падтрымаць энтузіяста. Менавіта так амаль 20 гадоў таму ў сярэдняй школе нумар 17 Віцебска пачаўся летапіс музея народнай славы. Былы дырэктар Ірына Шаўчэнка дабілася змянення ў праекце школы і было прадугледжана памяшканне пад музей. Яго гаспадыняй стала Ларыса Паўлова, якая працуе і дагэтуль. У музеі сабраны звесткі пра баявы шлях 335-й Віцебскай штурмавой авіяцыйнай дывізіі, пра мясцовых падпольшчыкаў і партызан. І тут ніколі не зачыняюцца дзверы. Створаны кружкі, юны экскурсавод і подзвіг, праходзяць урокі мужнасці і памяці, тэматычныя вечары, прысвечаныя Вялікай Айчыннай вайне.
Ребята, начиная с 1 класса, приходят в музей и знакомятся с нашей историей, с историей войны. Они знают, что была такая война разрушительная. И они должны знать, что только мы отстояли эту победу, мы завоевали. Потому что сегодня всякие измышления есть и извращения правде войны. И вот мы формируем эту правду здесь. У наступным годзе школьны музей адзначыць 20гадовы юбілей, што, безумоўна, стане значнай падзеяй у жыцці чыгуначнага раёна. На жаль, падобнага не скажаш аб музеі гісторыі адукацыі ў віцебскім рэгіёне. Яго стварэннем займаюцца каля 30 гадоў, але справа так і не можа зрушыцца з мёртвай кропкі. Я всю свою жизнь отработал в образовании, и вот когда я увидел, как сохраняется те добрые дела, которые делало предыдущее поколение, мне стало не по себе, конечно. Здание отличное, располагающее к тому, чтобы здесь был именно музейный объект. Тым часам кіраўнік музея Тамара Марчык аптымізму не губляе. Паводку перажыла, матэрыялы захавала, можа і час прыйдзе, каб іх убачылі людзі. Концепция написана, экспонаты собраны по всем разделам. Даже мне последний остался раздел, это обком партии, школьный отдел. Теперь только художественное решение осталось. Единственное. И как? Что обещают? Ну, в 2017 году у нас будет 100 лет отделу образования, областному отделу образования, то есть управлению. Ну, вот к этому, может быть, что-то выбьем. Музей захоўвае народную памяць аб людзях і падзеях. Гэта невычэрпная крыніца ведаў для будучых пакаленняў. Калі яе страціць, нашчадкі не зразумеюць. Сергей Мисурагин, Сергей Котов, навіны Віцебск. 3 краіны, одно вучэнне. Віцебскія ратаўнікі прадэманструюць свой прафесіяналізм падчас міжнародных вучэнняў разам з латвійскімі і літоўскімі калегамі. Адпрацоўка навыкаў пройдзе ў Гродзенскай вобласці 29 мая. Легенда вучэнняў – сутыкненне цягніка з аўтобусам на чыгуначным пераездзе. У выніку чаго адбылася ўцечка нафтапрадуктаў, што паставіла пад пагрозу экалагічную бяспеку ў прыгранічных рэгіёнах. Задача Витебского областного управления на данных учениях – это ликвидация разлива аммиака. Ну, конечно же, это будет все условно. Ликвидация разлива этого вещества, которое испаряется, и по замыслу учений зараженное газообразное облако движется в сторону литовской границы. Также мы будем осуществлять перекачку этого вещества в промежуточную емкость для последующей утилизации. До рэчы, такі своеасаблівы экзамен нашы ратаўнікі здаюць не ўпершыню. Праверку на трываласць яны паспяхова праходзяць у рамках міжнароднага праекта, які акрамя вопыту дае магчымасць службам МНС атрымліваць сродкі на абнаўленне аварыйна-выратавальнага абсталявання для ліквідацыі надзвычайных здарэнняў на чыгунцы. Увага, дзеці! Дзяржаўтаінспекцыя Беларусі распачала спецыяльны комплекс мерапрыемстваў. Ён накіраваны на прафілактыку дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму. Гэта асабліва актуальна падчас летніх школьных канікулаў, да якіх засталося ўсяго некалькі дзён. Дзеці больш часу праводзяць на вуліцы паблізу ад праезжай часткі. І каб прыцягнуць іх увагу да аўтамабіляў на дарозе, вадзіцелі падчас акцыі павінны рухацца з уключаным святлом фар. Па статыстыцы, каля 70% дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей адбываюцца па віне дарослых. На Віцебшчыне з пачатку года зафіксавана 9 такіх аварый, у якіх дзеці атрымалі розныя траўмы. Наибольшее количество дорожно-транспортных происшествий произошло в городе Витебске. Это 5 дорожно-транспортных происшествий. В Шумилинском районе 2 дорожно-транспортных происшествия. И в ряде районов еще по одному ребенку пострадал. Хочу обратиться к водителям. Во время проведения специального комплекса мероприятий, согласно пункта 196.9 правил дорожного движения, в светлое время суток водители обязаны двигаться с отключенным ближним светом фар. За нарушение этого пункта предусмотрена административная ответственность от предупреждения до 2 базовых величин, то есть до 300 тысяч белорусских рублей. Уважаемые водители, будьте внимательны во время проезда учебных заведений, дворовых территорий, там, где играются дети. Акцыя «Увага, дзеці» працягнецца да 6 чэрвеня. Супрацоўнікі ДАІ спадзяюцца, што гэты перыяд акажацца безаварыйным. І гэта была апошняя інфармацыя выпуска. Я развітваюся з вамі. Усяго добрага.